Парам-парам-пам. Пачынаць усім прывітанне, сябры, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё, арт-сядзібы. У студыі, як заўжды, Алексей Сапрыкін. Павел Свярлоў. Ну і мы сёння вырашылі падводзіць вынікі 2019 года, таму што ў канцы канцоў апошнія дзенькі гэтага года. Завтра Новы год, капец. Завтра. Это гледзячы, калі наш падкаст будуць слухаць і глядзець. Вось, але госць наш сёння Алесь Снег, дырэктар арт-сядзібы. Не просто гость, но таксама адзін з сузаснавальнікаў падкаста і удзельнікаў. Які даўно у нас не быў, дарэчы. Вельмі даўно. Чалавек, які пільна сочыць за беларускай культурай. А пачнем мы... вы не падрыхтаваліся, пачнем мы з таго, што у нас мандарыны ў падкаст сёння. Мы будзем есці мандарыны і абмяркоўваць вынікі году. Як тут пахне мандарыны. А я лічу, што я заўжды раблю апошнім часам у гэтым годзе адкрыццё. Мне ўжо 29, здаецца, і я, каб разумець, з косткамі мандарынка ці не, заўжды на святло раблю, і калі на без костак я ем. А калі з косткамі? Я стараюся не есці. Не кашэрныя? Вось так, это міленіалы пазбіраюць цяжкасцю. Зараз вельмі модна стала падводзіць вынікі десятигоддзя, так? Типа, што там... Міленіалы, рентген. Не, што там? Вынікі там 2010 по 2019 год. Десятигоддзя сканчаецца ў наступным годзе. Так вот, я про это и хотел сказать. Я так подумал, что я рабіў 10 гадоў таму. В 2009 годзе я скончыў школу, и это было 10 гадоў таму. Значыць, нас дзесьці падманулі не з 2010, а з 2009 трэба падводзіць вынікі. Не, конечно, не. Калі пачынаецца... Або ў наступным годзе падводзіць вынікі. Калі пачынаецца наступная скрыня піва з 20-й бутэлькі ці з 21-й? Ну, глядзячы, колькі бутэлек у скрыні. Ну, 20, калі. То наступная скрыня з 21-й. Ну, вось бачиш, так чаму мы ў 2020 годзе будзем падводзіць вынікі 19 вынікі 10-годдзя? Так што не, неправільна. Праблема 2020, походу, пачалася. Так што, навіны будуць у нас ці не? Ну, какие новины? Ну, что тут новины? Тут не то, что новины. Ты ломаешь порядок весь. Мне, я первый раз подрыхтовался. Ну, хорошо. Ты подрыхтовался, что мандаринки пригожа склал. 30-го. Да. Мусила адбыцца эпічнейшая падзея. Пісьменніка Владимира Орлова мусілі судзіць за ўдзел у акцыі. Мусілі ці будзе судзіць? Вот мусілі судзіць. Ведаеце, ёсць такая штука, што Владимира Орлова апошні раз цягалі у ментовку, у суд за савецкім часам яшчэ. Вот калі ён быў савецкім, ну, беларускім пісьменнікам у Савецкім Саюзе, пісаў пра гісторыю Беларусі, вось тады. Это было, відаць, у 80-е ці ў пачатку 90-х. І вось праз 30 гадоў Владимир Орлов мусіць з'явіцца ў судзе. Але ён за мяжой, як выявілася, таму суддзя адмовілася яго судзіць без самога Владимира Орлова і перанесла пасяджэнне на 10 студзеня. Тем, што эміграваў? Не, я думаю, што проста ад'ехаў некуды за мяжу. Зараз ведаеце, што на межах Беларусі з Літвой там творыцца? Я ведаю, што творыцца у любых гандлёвых цэнтрах і крамах зараз. Усе паехалі беларусы, хто не ў гандлёвых цэнтрах і крамах, той у чарзе на адкрыцці нового Віталюра на Пушкінскай. На мяжы. Те, што заплацілі, што? Нет. Я просто першыню бачыў, як вось это ўсё адбываецца. Мне каля дома зараз адкрыўся новы Віталюр, і реально в 12 гадзін там ахоўнікі стрымлівалі. Спачатку пражуй, пасля гавары. Стрымлівалі гэтых всіх бабусек і дзядусек, якія там прырваліся ў ту новую краму, я не ведаю, што там. Карацей, насамрэч, Орлова маглі пасудзіць і завочна. У нас практыкуецца такое, што суды па гэтых адміністрацыйных справах адбываюцца без людзей. Але цікавая акалічнасць, там амапавец, які мусіў сведчыць супраць яго, ён таксама не з'явіўся на суд. Таксама за мяжой? Не было. І вось мы думаем, ці то цэлая рота амапаўцаў, которые вот, я амапавец сведка. Ну, ведаеш, размеркава, я снайпер, я этот, як это сказать? Хапуніст. Хапуга, да? Я хапуга, я со шчытом, там, да, а это я амапавец сведка, і вот іх нема. Там на адразу некалькіх судах нема сведкаў. Это ты зараз распавядаеш правілы гульні а-ля мафіі такой, толькі назваць яе можна амап. Амапія. Амапія.
Краіна Амапія. І вось яны могуць такую вот штуку, там правіла прыдумаць. І кожная свая амапаўца свая місія, свая роля. Да, яны вот... А у нас якая роля? А у нас убегать і матам лаяць. І ў судах пасля прысутнічаць. І катацца на аўтазаках. А ты бачыў? Амапавец аўтазакавец. Дзесьці нехта выклаў здымак аўтазак фуд-трак. Вы не бачылі это? Сапраўдны? Ну, сапраўдны. Быў аўтазак, он так адкрываецца, там напой, там хот-догі, там нешта яшчэ. Фуд-тазак. Фуд-тазак, вось бачыце? Так, мы абяцалі нашым слухачам і гледачам вынікі у года ў беларускай культуры. Давайте, па-першае, у нас вынікі года ў культурнай сядзібе можна падвесці, што у нас за год колькі ўжо? 27 сёння? 27 падкаст. Это неблага. Это неблага, это больш, чым палова. Да, ну мы сыходзілі ўлетку на канікулы, я памятаю. І пачалі-то не з самага пачатку. Да. Пачалі з канца сакавіка, памятаеш, пра дзень волі. Да. Ну, это еще крышку ранее, думаю. Ну, да, у сакавіку, мне здаецца. Так. А потым у нас... Пачаткова падкаст выходзіў у запісе. Так. Пасля пачаў выхадзіць у жывым эфіры. Як зараз? Расце у жывым эфіры. Я памятаю, это першы разы, калі мы выходзілі ў жывым эфіры і забывалі замаўчаць, калі працуе мікрафон на ледзе, застаўка. Ну, цяпер ужо досвед. А цяпер ужо, ну, ўжо мэтры, ўжо карифеі. Цяпер Еўрадышы кнопачкі такі паставіла, што можна ціснуць, і ты маўчыш. Да. А яны працуюць, што? Працуюць, маўчыш. Только снега кнопочка вот эта. Я могу натиснуть, и ты молчишь. Вот зараз можешь просто... Да, все так и есть. Субтитры подходим. Далей. Самое цікавае, што яшчэ заўважыў я, што у нас з 27 выпускаў толькі 4 выпускі у нас гасцямі былі дзяўчаты. Вот так. Уявіце? І пра што это кажа? Пра тое, што або мы гомофобы, не гомофобы, а як там? Як это называется? Мизогиники. Мизантропы. Не. Або мы сексисты. Сексисты, во. Может, мы гомосексуалы. Это само собой. Да? Як вы ставитеся до гетеросексуалов? Я до іх не ставлюся. Да, ты не? Да, ты не. Таму я думаю, што на наступны год нам трэба звярнуць увагу на вось гэтых складнік. Не на дзяўчат. Не, ну насамрэч, мне здаецца, што ў беларускай культуры дзяўчаты займаюць вельмі важнае месца. Конечно. Вось. І каго мы з беларускіх дзяўчат можам адзначыць беларускай культуры? Ну, мы можам адзначыць хаця б там... Руся, напрыклад, нарадзіла дзіця ў 2019 годзе. І выпусціла альбом з нагоды гэтага. І дзіця, і альбом. Выпусціла дзіця і альбом. Вось такі плённы год. Хто яшчэ? Мне адразу Ганна Чыстасердова прыходзіць у галаву. Куратарка выстава ў галерэі У. А што там зараз у іх адбываецца? Там я нейкія чуў апошнія навіны, што нешта хочуць там прыкрыць у 19 годзе, вось якраз прыканцы галерэя У — это адно з самых мінскіх такіх цікавых выставачных месцаў. Адбываецца цікавая гісторыя. Відаць, па гэты час ідзе аўкцыён па продажы гэтага будынку, дзе тыя, хто гандлюецца, таргуецца паміж сабой, яны набаўляюць па 1 капейцы. Я не разумею, каб гэты аўкцыён, відаць, ішоў без конца. Без конца аўкцыён. І ў чым сэнс, і што адбываецца, я не разумею. Але паніка была ў людзей, што зараз галерэю прададуць, і ўсё. Там па салодкіх коштах. Гэта ўжо на вуліцы Кастрычніцкая? Гэта на вуліцы Кастрычніцкай, да. Вось. Галерэя У — адна з цікавых такіх выставачных прастораў. Я там, калі шчыра, быў толькі на адной выставе. У гэтым годзе гэта была выстава беларускай мастачкі, якая вельмі даўным-даўно жыве ў Злучаных Штатах, мо 25 гадоў. І як яна пераехала, і вось яна вярнулася з персанальнай выставай сюды, у Мінску першы раз. Я калі шчыра пайшоў туды і нічога не зразумеў. Вот не зразумеў і ўсё. З'ездзіў у Амерыку спачатку, тады зразумееш. Быў, але ўсё роўна нічога не зразумеў. Вось, ну, мастацтва сучаснае — гэта складаная рэч. Без падрыхтоўкі ў галерэю У можна не савацца. А як падрыхтавацца да сучаснага мастацтва? Што трэба рабіць? Курсы скончыць там, або хадзіць, як ведаеш, у фітнес-клуб там ходзіць,
ты ходзіш у там клуб сучаснага мастацтва. Вось гэта цікавая сітуацыя, і паралельна што можна азначыць, у 2019 годзе канчаткова памёр жанр музычнай рэцэнзіі, напрыклад, да? У Беларусі. У Беларусі, да. Вот у нас 5 гадоў таму на Еўрараду была такая музычная рэдакцыя, паўнавартасная. Хадзілі на канцэрты, давалі фотаздымкі, там. Все, што засталося ад музычнай журналістыкі да 2019 года, гэта жанр інтэрв'ю. Вот інтэрв'ю з музыкам, это яшчэ... І то... Потым яны не выходзяць, як мы ведаем, потым аправяржэнні даюць. Але гэта самы вот такі фармат, ну я не ведаю, што і чаму, вось, але так адбылося. І вось як рыхтавацца. Раней можна было рэцэнзію пачытаць, да? Раней можна было пра выставу пачытаць тэкст журналісткі, пра то, пра это. Вось. А цяпер няма такіх тэкстаў. Цяпер ты можаш толькі інтэрв'ю слухаць. Прычым гэта інтэрв'ю найхутчэй будзе не такая вось, як у нас праграма, вот мэта накіравана пра культуру, а гэта будзе нейкі папулярны спікер, ютубер, блогер, які можа сабе дазволіць раз-пораз паміж там бізнэсоўцамі, кім-небудзь палітыкамі там і гэтак далей взяць інтэрв'ю яшчэ у якога-небудзь культурнага дзеяча. Чакай, а вось вот ты зараз нагадаў пра ютубераў папулярных. Я вось ведаю, што ёсць такія, напрыклад, на ютубе ж там ёсць і робяць і агляд фільмаў, і агляд там музычных навінак, альбомаў, рэлізаў, песняў там і так далее, кліпаў, разборы прям робяць. Так, я вось... только пра бэдкамедзіяна ведаю. Ну, іх сотні, іх шмат, сапраўды. І чаму б, напрыклад, нейкім беларускім ютуберам не заняцца аглядам, не стаць гэтымі рэцэнзентамі беларускай культурніцкай? Як бы у якім ключы аглядаюць? Ну, вось, тут там то, тут это гаўно, это не гаўно, вот, ну, і... Не трэба дзеля гэтага мець так гуманітарную адукацыю. Не падрыхтуеш. Ну, але, разумееш, можна рэцэнзіі пісаць і рабіць, але ж трэба прасцей все рабіць. Прасцей. Не трэба высокапарнымі візітамі. Это гаўно, это не гаўно. Ну, аля. Не, ну, конечно, не. Я утрированно кажу, конечно. Але чаму не? Вось так, усе синхронно заживалі мандаринку і цішыня усталявалася. Трэба трошки, ведаш, памчаць. Далей пра падкаст. Калі я кладу ў рот мандаринку, ты не кладзі тады. Два кладуць, адзін размаўляе, да. Дарэчы, вось пра падкаст яшчэ трэба ж падзяку нам ужо выказваць всім тым, хто спрычыняўся да падкасту. Першае, я хачу падзякаваць нашай Ганні Клокавай, якая робіць кожную вокладку вось гэтую вашу, якую вы бачыце перад трансляцыяй і падчас нашага падкасту. Яна прыцягальную там. Яркую. Да, і вось зараз яна зрабіла такую. Да, цішотка Тиндер, так? На навагоднюю. Я хацеў бы падзякаваць усім, хто ахвяраваў на падкаст на Мола-Мола, іх было не шмат. Вось, але тым не менш. Ну, малайцы, дзякуй вам. Дзякуй. Да. Мы не памерлі з голаду. Купілі мандарыну, 2 кілаграмы. Гэта, да, на все немагчыма весці падкаст і жэрці мандарыну. Чаму? Ну, таму што, ну, я гэта все. Новый год. Лишь бы мы шампусика бутылечку набыли. А можно вось у эфире? Мы вот думали. Конечно. Ну, просто зараз, ну, как бы яшчэ раніца з адного боку. Я вось думаю, шчыра кажучы, пра гэта. Творчы настрой. Але потым падумаю, што ў мяне сёння ўвечары яшчэ спектакль, і я, як бы, калі я просто пасяжу з шампусикам, я ж піць яго не змагу. Ну, вось, былі б мы раніцай в жывым эфіры з шампусикам, вот мы былі баема. Далей, давайте падзякуем яшчэ нашым рэжысёрам трансляцыі. Павел і Олег. Павел сёння, да. Павел сёння у нас кіруе, каб слухаць нашы трызні. І таксама Алексею з Еўрарады, які все гэтыя якому я дасылаю пастаянна коды трансляцыі, каб майстар над сацыяльнымі сеткамі. Да, нормально, правильно. Алексей, конечно, удзельнічае ў гэтым усім. Хамы яшчэ Маша Вайтовіч і Маша Калеснікова, якія, калі мы яшчэ выходзілі ў запісу, чыталі афішу
Вельмі цікава было ведаць, калі мантуеш, то слухаць іх на дублі. Слухайце, мы перайдзем калі-небудзь да вынікаў года. Мне здаецца, што калі ты анансаваў падкаст пра вынікі года, атрэплешся пра ўсякую фігату, людзі цябе ненавідзяць. Падкасту. Ну давайте, окей, вынікі года на Еўрарадыё якія? Я раптам слухаць наш падкаст на Фейсбуку. Вось, просто паглядзець, што там колькі народу слухае. Слухаюць там? Слухаюць, нормально. Бачваць. Да. Што на Еўрарадыё за год адбылося? Так на Еўрарадыё шмат адбылося. Давай, распавядай, што пахавалі на пачатку. На нашы не чыталі. Да. Вось, а нічого, бачыш, нормально, выходзім. Але ты адзін працуеш цяпер, так? Да. Адзін і Павел. Фрылансеру прыцягваю да вядзення падкасту. Так не, нават, не ведаеце, тут Яўген Калмыкоў сидзіць у калідоры пастаянна. Што, вы выгналі? А высадзілі. Высадзілі з кабінета? Да, не. Не? Сакрэт. Ну, ясно. Все это... Ці ён пільнуе за вами, каб вы там працавалі? Мне здаецца, што абсалютна неважна, якія тут змены адбываюцца, колькі людзей працуе, колькі не працуе, колькі так проста пасядзець прыходзіць. І, абсалютна мне здаецца, што это не мусіць цікавіць там шырокія колы. Галоўнае это тое, што прадукт. Да? Прадукт працягвае выходзіць. Мы запусцілі новы падкаст з навінамі, некультурны, абсалютна там спрэс, палітыка і сацыялка. Ну, у вас там ёсць турэмны падкаст. Якая краіна, такія і навіны. Турэмны это даўно. Вось, мы, не згубілі тых падкастаў, якія мы выпускаем раней. Вось, все працягваецца. Жыццё. Яшчэ мы, дарэчы, вось, можна сказаць людзям, на нашым сайце з'явіліся такія іконкі. Трэба ўжо пісаць інструкцыю па карыстанні нашым сайце. Там можна, вось, калі бачыце іконку з такім дынамікам, это значыць, можна не адкрываць артыкул, а просто взять, націснуць на яго і паслухаць гук, які там ёсць унутры. А калі бачыце іконку, што відэа там ёсць унутры, типа з такім, з такой стрэлачкай, это значыць, што можна таксама не адкрываць артыкул, а націснуць і адразу адкрыецца відэа. Вось, то бок вельмі зручна. Вось у такім кірунку мы развіваемся. Але это да культуры мае такое дачыненне апасредкаванае весьма. Вось бачыш відэакамера, вось хоп, націскаем і адразу пачынаем глядзець наш з вами падкаст. Чык. Вау. Вот, чик-чирик. И а ты кажешь, до культуры не маешь мандаринки. Подкаст? Все вот это вот. Да? Добро. І нейкі шок. Алесь, а што ў рэцыдзібе за год, каб людзі, якія нас глядзяць на сетках рэцыдзібы, і на сетках Еўрады. Насамрэч, у нас год быў такі даволі складаны, бо пачаўся з таго, што мы памянялі памяшканне, у нас была прастора, у якой мы ладзілі івэнты, але прастора была дужа нязручнай у тым плане, што там нельга было зрабіць канцэрт, нельга было зрабіць нават лекцыю, бо душна вельмі. І праз нейкі час мы проста прынялі рашэнне, што там трэба мець офіс і з яго ўжо дзейнічаць, працаваць на розных іншых прасторах, пляцоўках. Я лічу, што гэта было правільнае рашэнне, таму што у такі нават складаны для нас год мы змаглі шмат што зрабіць на розных пляцоўках і не толькі ў Менску. Мы з праектам беларускамоўнай паехалі па розных гарадах. Мы былі ў Віцебску, былі ў Бабруйску, былі ў Гародні, былі ў Гомелі, былі ў Берасці. Вось з Алексеем мы ездзілі ў Гародню і Берасці. Это было класна, што горад адзін за адным, і гэта так файна, што мы прыязджаем у горад, глядзім яго, увечары праводзім івэнт, потым ідзем у кватэру, якую мы знялі, падымаемся на вялікі дах, уключаем музыку беларускую, слухаем яе, спускаемся ўніз, на раніцу едзем у Берасці. Гэта неверагодна натхняе і неверагодна збліжае. І гэта азначае, што мы працавалі не толькі ў Менску. Мы зрабілі ўжо не першы летні карцядзівы маладзёвы. Нас запрасілі ў летніку Берасці, мы ўдзельнічалі. Мы зладзілі Idea Generation Camp. Мы запусцілі падкаст «Культурная сядзіба». Бася Пучынская
Таксама запустила свой падкаст беларускамоўны, выйшла 9 выпускаў. Мы арганізавалі традыцыйна свята родной мовы. Мне здаецца, мы яго записывалі тут на Еўрарадыё. Так. А дзе ж яшчэ? Потому что мы пераехалі, вот тут Олесь кажа, пераехалі і пачалася вот эта вот супраца з Еўрарадыём. Дзе можна записываць падкасты. Дарэчы, падкасты пад коўдры можна записываць. Дзяўчынкі сталі адным з такіх трендаў 2019 года па ўсім свеце. Прабач, што Олесь, я цябе перабіў, можа ўсё ж таки варта скончыць зараз сядзібай перад тым, як пра падкасцікі ўжо пагаварыць. Калі працягваючы, я проста хацеў падзякаваць, што шмат хто нам дапамагаў на краундфанд-платформах, і дзякуючы ім мы шмат што зрабілі. І Еўрарадыё дзякую, бо насамрэч не адзін раз мы проста спускаліся ўніз, вось бывало такое, і заставаліся на эфірах. Это круто, і гэта таксама такі досвед. Еўрарадыё мусіць падзякаваць, таму што затыкалі дзіркі. Мы дзякуем Арцезібе, да? Вось. У нас няма дзірак, у нас няма такого, як бы што. Не, у вас там працуе прафесіянал. Прафесіянал адзін. Мы вызначыліся, што чалавек застаўся працаваць. Ну што, перайдзем да падкастаў. Падкасты, да. Значит, падкастаў у Беларусі вельмі паболела. Ну вось сёння, дарэчы, на такім выданні «Медуза» вельмі цынічным выйшаў тэкст пра то, што падкастер зараз і брэнд, і шмент, і твой сусед па лесвічнай пляцоўцы таксама падкаст робіць, таму ўжо час прыйшоў вызначацца. Ну, нейкім чынам. Вось бачыце, таксама не хватае аналітыкі, які падкаст нармальны, які ненармальны. Вось трэба слухаць. І, ну, там выйшаў нейкі топчык іх асабісты. Сама «Медуза» робіць падкасты. Там, ну, даволі вялікай колькасці. Вось, але это сапраўды так. Я лічыў нават, колькі на якую тэму ёсць беларускіх падкастаў. Больш за ўсё, ну, калі не браць проста падкасты на агульную тэматыку. Ціпа мы сядаем у студыі. Ідэйны падкаст? Ну, вось, напрыклад, да. Ці ёсць падкасты, РНД падкаст называецца, здаецца. Там проста хлопцы сядаюць і навіны абмяркоўваюць. Ну, вось, типа, ну, вот що здарилось вот это, вот еще вот это. Ну, і весела там жывенька абмяркоўваць. Вось, так вось, больш за ўсё пра жанчын падкастаў. Пра агароднае жаночае жыццё жанчыны для жанчын. Вось, нават пад канец года з'явіўся першы в Беларусі лесбі падкаст. Называется «Лесбы на болоте». «Лесбы на болоте», так. Віка Біран і Дар'я Рамановская. Вось як это ты вот неталерантна? Так одну называешь я другую не ведаю, просто Віку я ведаю, а Дар'ю, прабачце, яшчэ не знаю. Другую не ведаеш. Яны таксама да нас прыходзілі, тут распавядалі, слухайце, падгнілы мандарин. Мы тебя подсунули под гнило. Конец года. И мне подай. Вертай яго у краму. Все, я вяртаю яго таму, хто мне падсунуў. Не, ну, значыць, потому что это просто, мне здаецца. Да, падкасты рабіць проста. Падкасты это хутка. Можна вельмі хутка навучыцца мантаваць. Нават можна не мантаваць нічога, калі ты любіш сябе і адораны чалавек. Гэта аўдыё-падкасты ці відэа-падкасты? Это аўдыё-падкасты збольшага. А вось відэаблогераў у Беларусі крыху таксама з'явілася. Ютубераў я маю на ўвазе. Гэтым годам выбухнуў такі праект, які называецца «Страна для жизни». Так. Узяўся з ніадкуль. Я не ведаю пра такі. Вось, ну ведаеце, як на Ютубе блог все ж таки здымаць складаней, таму што табе трэба камеры, аператары, вось гэта ўсё. Калі ты не кожны можа так, як гэты з Расіі урбаніст Адуан Варламаў, ён такі ходзіць з селфі-палкай, тык-тык-тык-тык-тык, все здымае сабе сам. Хаця ў яго таксама, відаць, ёсць аператор, але там шмат кадраў зроблена, менавіта вось я іду і вам ну і вот так, Яўген Савін красава таксама так. Я гляжу. Ну вось, апошні раз «Страна для жизни» все там цывільненька з аператарамі, з усімі астатнімі прыбамбахамі. Вось, і адкуль ён узяўся. А што там за якая сутнасць вось этого відэаблогу? Палітычны відэаблог. «Страна для жизни». Я пра яго даведаўся, калі ён браў інтэрв'ю у Алеся. Так, пачакайце, я ўжо прозвішча забыў нават. Так адпісаўся на яго. Свердлова. Не, які сказаў, што ён галасуе за Лукашэнку. Алесь. Снег? Прастора бай. Квіткевіч. Так, і гэта быў резонанс. Разышлося ўсё. Я даведаўся пра такі канал «Страна для жизни». І там даволі шмат інтэрв'ю.
з рознымі палітыкамі і іншымі дзеячамі. Ну вось. І зараз, здаецца, на сутках сядзіць гэты. Прыйду вось дадому і... блогер. Яго там у Гомелі. Так, яго затрымалі пад Гомелем. Доўга ён з Гомеля? Ён здымаў прямую трансляцыю, як яго затрымліваюць. Як там машину адбіралі яго, пасадзілі. Не першы раз. Ведаць, калі былі дарманецкія тыя пратэсты, таксама з'явілася там шмат блогераў. У 17-м, да. Але вось у гэтым годзе, я не ведаю, то ўсё робіцца прасцей, відаць, тэлефоны развіваюцца, да? Вось, і людзі ідуць у народ. Тут уже галоўнае знайсці тых, хто будзе цябе слухаць, а не запісаць сам па сабе падкаст. Ну, цяжка з дыстрыбуцыяй, канешне. Дыстрыбуцыяй, дастаўкі контента да слухача. Таму што я вось ёсць, і нават у нас ёсць такі блогер Усіслаў, тутэйшы шляхціц. Не, тутэйшы шляхціц. Шляхціш. І ён вось недавно здымаў агляд на беларускамоўных блогераў. І там нейкі крэйзі, я глядзеў, я першы раз іх чу, там відэа панабіралі там па 200. Гэта, мне здаецца, сябры, другая праблема. Тое, што столькі відэаконтента, столькі аўдыаконтента і на Ютубе, і паўсюль, што ўжо просто ты глядзіш, даглядзеў адзін аўта, пачалося аўтаматычна іншае, ты ўжо забыўся, што там было ў папярэднім гэтым роліку. Нейкі блогер пра нешта зняў там. Ну, што-то там. Што-то было. Вот вам рэцэнзія, вось вам і меркаванне. То бок якасць контента при этом бывае часам... Слухай, але мне здаецца, трэба вось яна выпрацуецца. Это все будзе збірацца колькасна, а потым это ператворыцца ў якасць. Я думаю, так. Не ўтрымліваецца, а тых... Глас народу. Клевенькі, тых пакіне. Ну, все можа быць, да. Окей, про музычныя давайте навіны, может быть, что-нибудь, релизы какие-нибудь, які вас зачапілі. У мяне навіна про тое, что там ціма беларускіх, конечно, скарыў Россию абсолютно. Там ён зараз колькі на карпаратыве ён бярэ 100 000. Поставіў на колени Россию. Вось яго альбом Мой первый диск, твоя кассета. Чему я это ведаю? Я не ведаю. Бачиш, самый прослухиваемый там ВКонтакте. Потому что я без Каравайна выглядел. Да, конечно, правда. Не, серьезно, я бачу. Спампаваў, небось. Не, вот я адмыслова, как вот послухай-ка Тимы белорусских ніколі не слухаю. Ну, вось. Я не забудка, мой любимый цветок, я веду. Такая ситуация. І з гуртом без білета. Зусім іншая ситуація. Хлопці вирішили, що все. Ну, а і що? пафосно, ось літерально днями. Був концерт. Як пройшов? Ви не ведаєте, як пройшов концерт? Я ведаю тільки, що не хапіло часу. Ну, просто Віталік, він же майстер розмовного жанру. Ось, хоча, як би так і не скажеш, би подкаст записати, може... стендапом зайнятися. Ну, так. Він може поговорити з глядачами, любить. Так и вот, говорим. И вот не хапило часу. Песен 5, да. Песен 5 засталіся не выкананы, потому что было об 11 покидать уже. Мінск-арену сыходзіць. Вось. Тут мне, конечно, крыўдна. Так само мне не крыўдна. Я ж там не быў. Вось. І таксама прыгадваецца канцэрт Макса Каржа на стадыёне «Дынамо». Таксама эпічная падзея 2019 года. Эпичней, чем концерт «Динамо» Александра Солодухи. Ну, дарэчы, концерт Александра Солодухи на «Динамо». Ну, это же гений просто нельзя такое слово сказать в эфире. Да, гений. Потому что... Гений на литеру «Г», ты хотел сказать? Не-не-не. Не это. Это Солодух, гений это подману. Гений на литеру «С». Гений подману. Потому что он стал на дорожках беговых, поставил 2 колонки, как на веселье. Одну трибуну не дособрал. Ну, квитками по 2 рубли. Але у меня был концерт на стадионе «Динамо». Квитки по 2 рублі, да. Да. Вось, у Макса Каржа квитки нормально, грошах каштавали. И весь был стадион, весь танцпол, вообще был просто огонек. Вось на этом концерте я был, до речі. И Макс Корж там так само вельми долго размаўляў з людьми. Просто вельми долго. И концерт доўжыўся больше за 4 гадзіны. Класс. И люди разыходзіліся уже, метро хутка сканчала ехаць нават. Так что вось такі... Он же жить в кайф. Да. Ну, а ён же паспеў на метро? Да. Лунец. Лунец не ходит в метро. Ясно. Там на электричку трэба.
Ну так вось, карацей, мне здаецца, што усе, хто кажа, што ў беларускай культуры нічога не адбываецца, увогуле ў Беларусі нічога не адбываецца, няма падзеяў, адбываецца точачныя, толькі галоўнае сачыць. Ну то бок можна это пад коўдру галаву засунуць і казаць, у Беларусі нічога не адбываецца, да? Вось, ну а можна глядзець, шукаць, і калі ты нашукаеш, то ты, канешне, знойдзеш. Калі ты нашукаеш, что ты знойдзеш. І вось на этой прэміі у Расіі беларусы там сабралі лепшыя выступы, Петля пристрастия, Ліса. Петля выдала альбом. Гул. Шлерацкі нізкі альбом выдаў. РСП выдаў альбом. Гул год багаты на падзеі, прынамсі ў музыцы. ЛСП не выдаў альбом. Яшчэ, дарэчы, год быў вельмі багаты на падзеі ў незалежным кінематографе. Так. Вось што я хочу сказаць, такое адчуванне, што ён стаў з кален. Да? Вельмі класныя ролікі, фільмы былі выпушчаныя, сказаў ролікі, таму што трымаецца ў галаве вось гэта гісторыя з фільмам 2 Улады Сеньковай. Гэта мусіў быць такі сацыяльны ролік, а стаў паўнаметражны фільм. Вось рэальная гісторыя класная, калі за бюджэт роліка здымаецца цэлы фільм, пасля паказваецца ў кінотэатрах і так далей. Вось, і фільм 2, і фільм «Чыстае мастацтва», і іншыя фільмы. «Возера радасці». «Возера радасці» Палуяна, да? Драма. Ёсць такі фільм «Шатун» і Лаўрэцкі, здаецца, да? Тут мяне уже это з про Гомельскі, а что там про Гомель? Это вот про Гомельское? Это Крама, Гомельскі вальс. Не-не-не, фильм про Гомельские, там некие... Божечки, это мы ж казали про это, памятаешь? Гомельская история про... Миллениалы меня бесят вообще. Вот что-то вспомнил, а сказать не может. Лаўрэцкая так сам, по-моему. Яшчэ не вынайшлі нататнік і асадку. Шкада. Это бы жарты, можно смеяться. Карацей, вельмі шмат фільмаў, вельмі шмат з іх трапіла на кінафестываль «Лістапад». А гэта яшчэ выйшоў? У нацыянальны конкурс. Упырі, вурдалакі. Ой, да, і упырі ж была, я глядзеў. І той фільм, про які я хацеў сказаць апошнім зараз у гэтым спічы, это «Чыстае мастацтва» Макса Шведа. Фільм, які таксама быў на лістападзе, фільм, які таксама паездзіў па фестывалях, выйграў арт-док-фест у Рызе, лепшая рэжысура, мне здаецца, да? Вось, і тут мы плавна перацікаем у свет жывапісу, у падвядзенні вынікаў пра мастацтва, выяўленчае. Вось, таму што ў фільме галоўную ролю выканаў мастак Захар Кудзін. Увогуле, гэты фільм, гэта як Захар Кудзін гарадскі супрэматызм як бы рэалізуе толькі ў выглядзе ўжо мастацкага твора. Гарадскі супрэматызм — это калі цёцечкі з жэса і дзядзечкі, ну што опять за сексізм, прыходзяць і замалёўваюць графіці нейкія на сценах. Фанаты Казіміра Малевіча. Атрымліваюцца такія квадраты, абстрактная мінімалістычная форма, вось, і ў гарадскіх умовах гэта ўжо пачынае выглядаць як самастойныя творы мастацтва. Вось, дык вось шакавальная навіна. На выходных Захар Кудзін памёр, 33 гады. Вось, і гэта, канешне, вельмі шкада, таму што Захар быў адзін з самых цікавых мастакоў свайго пакалення, маладых. Вось, але ёсць іншыя таксама яшчэ пакуль што засталіся цікавыя мастакі, і нават гэтага пакалення, у прыватнасці мастак Алексей Кузьміч, таксама, калі мы размаўляем пра вынікі годаў культуры, мы не можам не прыгадаць яго. Яго перформанс, калі яму забаранілі выстаўляць яго ўсе, ну там усе карціны і арт-аб'екты забаранілі выстаўляць на персанальнай выставе, ён прыйшоў на адкрыццё гэтай выставы, зняў вопратку, і аказалася, што яго чрэслы вярцел там Міністэрства культуры. Шыльдачка Міністэрства культуры прикрываю. Ну, сам что-то круто. Вось это, мне здаецца, супер. Знайшоў ён выйсце і адказаў. Камон, людзі, нічога не адбываецца. Дроп за мікрафон просто. Круто. Пакуль такія людзі ёсць, все адбываецца. Вось. Но, канешне, сам Кузьміч наракаў пасля на медыйную прастору, таму што я, маўляў, зрабіў да халеры ўсяго,
шмат розных арт-аб'ектаў. Дарэчы, вось недавно была ў яго, як бы это сказаць, такі перформанс. Ён спачатку лежаў на поўным сабранні сачыненій Леніна, Маркса, Энгельса і Каутскага і Сталіна. А пасля пачаў рабіць імі, як это сказаць, качацца. Там такія стосы кніг, і ён іх падымаў. Становую тягу? То бок, ёсць сэнс у гэтым. Ты бярэш это вот... То бок не дарма. Можна выкарыстаць. Што нас не забівае, то нас робіць мацнейшым. Як бы. Я так бачу сэнс. Не, это просто он знайшоў прымяненне вось гэтай сей пісаніне. Зрабіцца мацнейшым. Што ў тэатры у нас было? Адбывалася? Што ў тэатры у нас адбывалася? Калі казаць пра тэатр, які для мяне тэатр, то гэта ўпершыню свабодны тэатр выступіў на фестывалі Тэарт. Упершыню такое адбылося, я не ведаю, як... У Мінску. У Мінску, так. На афіцыйным фестывалі, які там мае, я не ведаю, таксама курыруецца з дапамогай дзяржавы, там усё астатняе. Установы, якую вярцеў Алексей Кузьміч. Так што вось выступілі на фестывалі Тэарт, хаця там, канешне, да апошняга не верылася, што такое можа адбыцца. Канешне, выступалі там у сябе на пляцоўцы, не там Палацы прафсаюзаў ці дзе-небудзь яшчэ, але як бы я б на место уладаў аўтазак бы падагнал, паставіў бы. Ты-то, конечно. Щоб падпаліць. Так сам перформанс. Вось, адразу са спектакля аўтазак. У вас тэатр, у нас аўтазак. Все. Пачаліся рэпетыцыі і працягваюцца. І ўжо неўзабаве, я спадзяюся, мы убачым у свет спектакль «Сабакі Еўропы» па рамане Альгерда Бахаревіча. Гэта будзе ўжо падзея 2020 году. Вось. Калі казаць пра, напрыклад, Купалаўскі тэатр, то это 100годдзе ў іх. Зараз там плануецца таксама сезон, які распачаўся ў 2019 і скончыцца ў 2020 будзе багаты, там і тутэйшых плануюць узнавіць, так, і баль вось ім не далі правесці. Але будзе нейкі эксклюзіўны паказ. Будзе так, будзе. І з апошніх спектакляў, канешне, хочацца адзначыць спектакль Евгена Карняга «Шлюб з ветрам». «Шлюб з ветрам» пастаноўка, якая ўражвае сваёй візуальнасцю і музыкай, і не толькі Евгена Карняга, і Шыма Шаверкавай там, канешне. І ўсім, то бок я раю ўсім нашым гледачам схадзіць у тэатр беларускай драматургіі і паглядзець гэты спектакль, а таксама вось у меня зараз апошнія дні года сканчваюцца таксама навагоднімі прэм'ерамі. Это спектакль «Рэйк'явік 74» па п'есе Марты Сакалоўскай, польскай драматургіні, якая спачатку было это чыткай у межах фестываля польскай драмы. Чоткая чытка атрымалася, і вось ужо праз месяц гэта становіцца спектаклем. Сябры, зусім мы не падвялі, не падсумавалі вынікі года ў літаратуры. На жаль, хаця... У літаратуры там ПНЦ, Алесь, можаш раздзеліць там, ты ж бліжэй да літаратуры, чым мы. Я думаю, што многія ў гэтым годзе даведаліся. Ужо ёсць хвіліна рэальна. Я думаю, проста апошне скажу, што ў гэтым годзе ёсць пэн-цэнтр, беларускі пэн-цэнтр. І шмат што там сумнага, канешне, ў гэтых падзеях, які адбываліся, і паварушылася літаратура. Увагу прыцягнулі. Я думаю, што працяг будзе нейкі. І крыху не да таго. Все ж таки скандалы гэтай сферы не пасуюць. Навошта нам скандалы перад Новым годам? Але з іншага боку, я думаю, чытаючы навіны, людзі даведаліся, што Павел Северынец піша кніжкі. Аказваецца, часам, яго ўсе ведаюць як акцыяніста вулічнага, як палітыка, а ён вось кніжкі «Беларусалім». А што ёсць такі ўвогуле пісьменнік, ладно, не буду крыўдзіць, все ведалі, так, неважна, щось іншае, вось, і што там віруе жыццё. Што ўвогуле беларускім літаратарам ёсць што дзеліць. Таму глядзім у 2020 год з аптымізмам. Ведаце, што адбылося? Алесь,
Костка трапилася. Мандарыне, без жарта. То, що ми починали. Я не поглядів на свет, ёсць там костка, і ось Це був лайфхак. зараз трапилася. Я зараз як Демосфен. Ну все, пойдеш зараз до дантиста. Вучуся чисто розмовляти з косткою у роті. Розумієш, він так само каменчиків собі напіхав. Ну, це вельми добре практикування для артикуляції. Розмовляти. Карацей з артикуляцією, видать, тяжко буде покуль костка у роті. Ну что? Что, сябры? С Новым годом вас, с Новым годом, были мандарины у вас на столе. Там мы не доели все, не поспели, но я думаю, даємо. Ну, хотя першая, есть овердоза? Овердоза? Ну, вот мне уже зараз трошки так, я уже... Млявость. Наелся до мандаринов, да? Хутко будем все-таки помаранчевые. No. Вось, карацей, давайте без перадазіроўкі мандарынаў у наступным годзе, але з цікавай беларускай культурай, звяртайце на яе ўвагу, няхай яна вас вучыць таму, як жыць, як шукаць адказы на пытанні для сябе. Нас учыць падымаць пытанні перад сабой. І падымаць пытанні перад сабой. А не так, як мастак Алексей Кузьміч, томік Маркса, Энгельса і Леніна. Алексей Сапрыкін. Олесь Снег. Павел Свердлов. Свердлов, ты мусил сказать, наверное, Олег Нег, так это отрымалось. Задуматься про 2020 год. Культурная сядзіба, вынікі 2019 года и сустрэнемся з вами у 2020. До побачення. Пакуль.